Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Палац Чапскіх у Прылуках. Рамантычны прытулак шляхты ў далечыні ад чапурыстай савецкасці буржуазнага гораду. Неагатычны замак, менш чым за 100 гадоў парадзіўшы мноства міфаў вакол сваёй загадкавай архітэктонікі. Бездакорна вытрыманы стыль, шматступенны сімвалізм дэкору і прадуманае размяшчэнне элементаў у зменлівай прасторы. Што тояць пад пластамі вытанчанай стылізацыі гэтыя сярэднявечныя рысы дасканалай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Дакладна вядома, што палац будаваўся на тэрыторыі былога праваслаўнага кляштара, а дакладней перабудоўваўся. У 1850 годзе стылізуе галоўны двухпавярховы корпус пад модную на той час псеўдаготыку. У сярэдзіне 19 стагоддзя у свецкім будаўніцтве стала прыярытэтнай утылітарнасць. Прыгажосць мінулых архітэктурных стыляў, набываючы чыста дэкаратыўнае значэнне, пераносілася ў новы свет прагматыкі. Прасцей кажучы, архітэктура стала сродкам, які дазваляе чалавеку адчуць сябе ўпісаным у гісторыю. Вяртаючыся да паходжання неагатычнага стылю, згадаем, што гэта ёсць модай якраз 18-19 стагоддзя, якая прыйшла да нас з заходняй Еўропы. Напрыклад, для Англіі яна ледзь не стала нацыянальным стылем у апазіцыю барока і новым павевам. Для неаготыкі, якая абсалютызавала якраз такія выцягнутыя формы, стрельчатыя вокны, вітражы, каркасныя канструкцыі. Всё гэта было, в некім сэнсе, алюзіяй на сярэднявечча і разам з тым цікавасцю да нацыянальнага, да мінулага, да паходжання. У 1872 годзе палац быў адноўлены па ўзоры старога, аднак псеўда-сярэднявечны дэкор стаў больш відавочны. З'явіліся кантаваныя вежкі з зубчастым завяршэннем, фрызы, стральчатыя аркі і сандрыкі над вокнамі. Па тэхналогіі тэатральнай перспектывы была перабудавана парадная частка парку. Ад уязной брамы да палаца вядзе доўгая алея. Яе даўжыня раўнялася 365 крокам, што адпавядала колькасці дзён у годзе. У яе аснову пакладзены прынцып светлавога кантрасту. Праход ад зацененай уваходнай групы да магутнага дзеяння на багата ўпрыгожаным цэнтральным фасадзе. Нават пілястры. Мы ведаем, что это за элемент. И он тянется, спокойно тягнется до верха, завершается капітэлью, упирается ў карніз и все. Але тут свое вырашэнне на галоўным фасадзе. Менавіта там, где сустракаеш упершыню архітэктуру сустракае чалавек, які толькі прыйшоў туды, і пілястры маюць сваю трактоўку. Кожная пілястра падзелена на две часткі, якія цягнуцца да верху, і мы чакаем, што ж там будзе. Капітэль павінна быць, а і няма. Яна дробна працягваецца замест капітэлі, нейкая падоба свая, і ўсё ж такі атрымліваецца. Уражанне, што ёсць капітэль, а на самой справе там і няма. Будынак мае два паверхі, скляпеністыя перакрыцці і стаіць на нізкім цокалі. Груба кажучы, цокаль – гэта працяг узвышанага над зямлёй падмурка.
У асноўным ён служыць у якасці перашкоды ад пранікнення вільгаці і холаду ў канструкцыю. Аднак ва ўмовах палацавага будаўніцтва ён значна павялічвае вышыню пабудовы і стварае эфект элітарнасці або узвышша панскай рэзідэнцыі над сялянскімі хатамі. Ёсць яшчэ адна абставіна, якая, я лічу, магла паспрыяць, паўплываць на архітэктуру гэтага будынку, на свае асаблівасці этой архітэктуры. Справа ў тым, што калі будаваўся палац, то насупраць праз дарогу стаяла цэркаўка, драўляная цэркаўка, уніацкая, 18 стагоддзе. І там, на том невялічкім аб'ёме, мы сустракаем разнастайнасць ваконных праёмаў. Уваходныя дзверы, там лучковы такі праём, крывалінейнае завяршэнне. А вокны все маюць трохвугольныя на 3 грані завяршэнні. І яшчэ адна асаблівасць. Вежы ёсць. Вежачкі, і яны па вуглах, як і ў гэтым палацы. Парадны фасад вылучаны шырокім рызалітам, часткай, якая выступае з агульнай плоскасці фасада, і двухузроўневай лоджыяй з праёмамі ў выглядзе кілепадобных арак. Завяршаецца рызаліт атыкам, дэкараваным складанай па форме нішай. Інтэр'еры палаца былі аформленыя параўнальна сціпла. Прыгожым узорам вылучаўся паркет. Мелася няшмат ляпніны на столях у парадных пакоях. На першым паверсе размяшчаліся салон у стылі Людовіка XV і апартаменты гаспадыні. На другім – пакоі графа Чапскага і рабочы кабінет. Палац меў рэгулярную, інакш кажучы, анфіладную планіроўку. Гэта калі з аднаго пакоя па прамой можна выйсці ў іншы. Аднак з перадачай будынка Акадэміі навук унутраная прылада была перабудавана пад патрэбы Інстытута аховы раслін. У 19 стагоддзі роля мужчыны, канешне, галоўная. Але вось з палацам у Прылуках все адбылося неяк наадварот. Якраз рамантычныя асобы Людвіка Горват, яна народжаная Ашторп, якраз і стала ідэйным натхняльнікам стварэння гэтай новай канцэпцыі палацу ў Прылуках. Як сцвярджаюць в першую чаргу польскія даследчыкі, менавіта яна, такая рамантычная асоба, вырашыла перабудаваць свой загарадны дом у стылі готыкі. Што з гэтага атрымалася? Шмат вежаў, вельмі такі цікавы парк з вялікай колькасцю альтанак, гадзіннікавай вежай і ўсім іншым, што стварала, напэўна, нават не такі цяжкі, гатычны, а хутчэй рамантычны агульны выгляд. Тым не менш, вось якраз Людвіка Горват, яна асоба нумар 1 у стварэнні гэтай легенды, гэтага палацу. Канкрэтнага ордэра палац Чапскіх не мае. Будынак стылізаваны пад сярэднявечны замак, а ў архітэктуры сярэднявечча ордэр прыняў нязвыклую форму. Замак – абарончае збудаванне. Упрыгожвальніцтва ў ім ні да чаго. Яго функцыя была адна – забяспечваць агляд над уваходнай групай і абарона порціка ад залівы. Гатычныя аркі абапіраюцца на спрошчаныя калоны, дапоўненыя перайначанымі пілястрамі і капітэлямі. Ордэр з рэальнай канструкцыі ператварыўся ў дэкор і накіраваўся па вертыкалі, паводле вагавых катэгорый элементаў. У пэўным сэнсе кампазіцыя цэнтральнага фасада больш звернута да традыцыі старажытна-егіпецкага дойлідства. За кошт перамяшчэння масы цокаля, базы, слупоў, пранізлівых пілястраў, фрыза да атыку, ствараючы эфект піраміды, якая звужваецца ў завяршэнні. Конструкция павінна выконваць сваю функцию. Надзейнасць, прочнасць, каб не парушыліся сцены, скляпенні. Гэта ўсё ёсць. І глаз гэта павінен бачыць, што будынак будзе стаяць і ўсё будзе добра. Але канструкцыя атрымлівае яшчэ дадатковую функцію прыгажосці. Заўсёды неспакаёнасць будзе на душы, калі я гляжу на канструкцыі, і мне нешта не падабаецца, нешта там не так, не павінна так быць. І ў гэтым будынку нешта такое ёсць. Вось тая стрэльчатая арка над угалоўным уваходам, сплюснутая такая. Вось чаму яна так?
А яна не магла атрымацца другой, бо там шыракавата, вышэй не зробіш, бо там ідзе падлога гэтай тэрасы. Яны так зрабілі, і атрымалася стрэльчатая арка, якая павінна быць узнёслая, такая стромкая даверху. Яна сплюснутая. Як быццам яе сплюснуў велізарны цяжар зверху. Арка складаецца з імпаста, ён апраўляе збудаванне, пяты, канструктыўны пачатак элемента, архівольта, так званага фасада, дакладней сам выгіб, пазухі аркі і замкавага каменя. Уласна, завяршальны элемент, які дазваляе размяркоўваць нагрузку раўнамерна па ўсёй канструкцыі. Перш за ўсё, арка – гэта практычна. Цэгла працуе не на выгіб, да чаго яна вельмі дрэнна прыстасавана, а на сціск, дзе яе рэсурс амаль бясконцы. Гэта дае магчымасць перакрываць велізарныя прасторы. А па-другое, арка сама па сабе прыгожая, тым больш у значэнні псеўдаабарончай готыкі. Нельга прыбіраць ні адзін з фрагментаў, каб яна не павалілася. Тым больш стральчатая арка сімвалізуе перамогу чалавека над сабой і імкненне да вышэйшых сіл. На паркавым фасадзе двухпавярховы рызаліт, да якога прыбудавана паўкруглая тэраса з бутавага каменя з двумя лесвіцамі. Лесвіцы звязалі пакоі палаца з паркам. Аконныя праёмы на першым паверсе лучковыя, выцягнутыя ў вертыкальным кірунку, але сканчаюцца зверху паўколам. І на другім паўкруглыя. Цокальны паверх атынкаваны пад руставаны камень. Сам палац двухпавярховы мураваны будынак спачатку, канешне, меў зусім іншыя рысы. Але 19 стагоддзя са стылістычнымі зменамі прывяло да трансфармацыі гэтага будынку. У прыватнасці, кожны гаспадар спрабаваў дадаць яму пэўнага свайго каларыту, шарму, і якраз людзі, якія валодалі гэтым маёнткам у 19 стагоддзі, шмат зрабілі, каб надаць яму псеўдагатычныя рысы. Чаму так адбылося? Тут трэба зразумець, што Мінск, які ўжо быў на той момант губернскім горадам, ён як бы прыцягваў шляхту, дваран, і гаспадары гэтых прылукаў былі незвычайныя людзі. На той момант, як Леў Ашторп альбо трошкі пазней Атон Горват, яны былі маршалкамі шляхты Мінскай губерніі. Пасада вельмі ганаровая. Не шмат ад гэтых людзей залежала, але вось вага ў грамадстве ў іх была максімальная. І, канешне, іх дамы ў Менску і вось такія другарадныя летнія сядзібы, яны былі расчынены, шырока расчынены для мясцовай шляхты. Каб вось стасункі, каб само палітычнае жыццё працягвала віраваць. І якраз прылуцкі палац, ён мусіў быць візітнай карткай для гэтых сем'яў. Эклектыка зусім не адмовілася ад канонаў запазычанай архітэктуры. У нашым выпадку гатычнай. Яна толькі перастала пераймаць яе вонкавы выгляд. Архітэктура вярнулася да таго антычнага пастулату, калі будынак павінен праўдзіва расказваць аб працы ўласных канструкцый. Тэхналогіі сталі іншымі. Усё часцей і часцей прымяняўся жалезабетон. А галоўным стала тое, што ў кожную форму папярэдне устаўлялася металічная арматура. Зыходзячы з канструктыўных магчымасцяў жалезабетону, ён сфармуляваў 5 прынцыпаў мадэрнавай архітэктуры. Першы – дом на слупах, пад хатай сад. Другі – сумешчаны дах. Трэці – свабодная планіроўка, якая не залежыць ад сцен. Чацвёрты – стужачныя вокны, размешчаныя ўздоўж фасада. Пяты – вольны фасад, кансольна вынесены і вызвалены ад нагрузкі. Само сабой разумелася, што ніякага лішняга дэкору, тым больш ордернага, на сценах не будзе. Праўда, вышэй за ўсё. Той дэкор, які праходзіць пад карнізам, ён своеасаблівы. Ён не паўтарае нейкія элементы, якія мы маглі б пабачыць у іншых будынках. Была прапанавана свая трактоўка такой класічнай схемы. Некая дэталька, яна шмат разоў ідзе паўтор, і атрымліваецца такое, нешта наспадобе арнамента. Прылуцкі палац лічыўся адным з найбольш прыгожых на Міншчыне. Ён быў своеасаблівым культурным цэнтрам, дзе збіраліся літаратары, музыканты і артысты.
Неаднаразова тут бываў Чэслаў Манюшка і двойчы гасцяваў Наполеон Орда. Пасля рэвалюцыі ў будынку размясціўся санаторый для партыйнай эліты, а ў часы Другой сусветнай вайны палац апынуўся амаль цалкам разбураны. Яго аднавілі ў 50-е гады мінулага стагоддзя і перадалі Інстытуту абароны раслін Акадэміі навук БССР.